Якое страшнае месца знайшлі ў Беларусі? Што вядома пра гібель чарговага сілавіка, а таксама пра якія праблемы маўчыць Лукашенка і яго чыноўнікі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Канцлагер под крылом Лукашэнкі. Журналісты адшукалі ў Беларусі жудаснае месца. Гэта фільтрацыйны лагер для украінскіх палонных, які стварылі расіяне яшчэ на самым пачатку вайны. Інфармацыя пра яго наяўнасць фігуравала і раней, прычым людзі, якія праходзілі праз той лагер, расказвалі пра жорсткія ўмовы і катаванні, а таксама бесчалавечныя допыты, падчас якіх збівалі і палонных салдат, і палонных цывільных. Працяглы час дакладнае месцазнаходжанне лагера знайсці не маглі, бо палонных вазілі туды завязваючы ім вочы. Пасля людзі згадывалі толькі, што чулі назву Нароўля. Гэта маленькі гарадок на Гомельшчыне, а само месца, дзе іх трымалі, было падобна на нейкі закінуты калгас. Прычым на тэрыторыі таго калгасу было шмат вайсковай тэхнікі. Падобна, што акрамя лагера для палонных там была ці то рамонтная, ці то перавалачная база расіян. Але расследавальнікам хапіла і гэтых падказак. Журналісты беларускага расследавальніцкага цэнтра, выдання «Схемы» і «Радыё Свабода» прааналізавалі спадарожнікавыя здымкі і заўважылі побач з Нароўляй некалькі месцаў з вайсковай тэхнікай расіян, а пасля падобнае месца ўбачылі ў прапагандысцкім рэпартажы канала НТВ. Людзі, якія прайшлі праз той лагер, пацвердзілі, гэта яно. Аказалася, што гэтая тэрыторыя належыць нейкаму прадпрыемству пад назвай «Прыпецкі альянс», а тым альянсам валодае Гомельскае абласное спажывецкае таварыства. Але і дырэктарка прадпрыемства і мясцовыя ўлады чакана не захацелі гаварыць з журналістамі. Ёсць тут і яшчэ адзін важны момант. Па сведчаннях людзей, якія прайшлі праз той лагер, там трымалі ў палоне і вайскоўцаў, і цывільных людзей. Па ўсіх міжнародных канвенцыях так рабіць нельга, бо гэта лічыцца ваенным злачынствам. Таксама дадатковым ваенным злачынствам лічыцца і ў прынцыпе тое, што мірных людзей вывозілі з акупаваных тэрыторый. Загадкава загінуў яшчэ адзін сілавік. Былы турэмны начальнік Зоршы майор Аляксандр Шынкевіч. Уся яго дзейнасць была звязаная з папраўчай калоніі нумар 8 у Оршы, дзе адбываюць пакаранне паўторна асуджаныя. Шынкевіч узначальваў там аддзел выпраўленчага працэсу, а пасля сышоў у адстаўку. Цяпер у ведамственнай газеце «На стражы» з'явілася навіна пра яго трагічную гібель. То бок гэта была не хвароба, а падобна нейкі няшчасны выпадак. Але што дакладна здарылася, пакуль невядома. Загінуў Шынкевіч у адносна маладым узросце. Яму было ўсяго 53 гады. Лукашэнкаўцы патрабуюць расстраляць беларускага журналіста і блогера. Ад апошняга відэароліка Мікіты Мелкаазёрава раптам дзіка прыгарэла амаль ва ўсіх лукашэнкаўцаў. І прычына нечаканая. У сваім відэа Мелкаазёраў абражліва выказаўся пра апартыйнага дзеяча часоў СССР Пантелеймона Панамарэнку. Пасля гэтага падняўся неверагодны розгалас. Са страшнымі абяцаннямі выступіў нават Губазік. У сваім тэлеграм-канале сілавікі напісалі, што ператрусы і допыты родных журналіста Мелкаазёрава будуць праведзеныя з асаблівым стаўленнем. Прапагандыст Кірыл Казакоў, намеснік гендырэктара агенцтва «Мінск-навіны» і галоўны рэдактар газеты «Мінскі кур'ер» прапаноўвае расстраляць блогера і хваліцца, што нават гатовы зрабіць гэта асабіста. Цытата: «Для такіх трэба ў індывідуальным парадку ўводзіць ваеннае становішча і суд тройка і расстрэл на месцы». Акрамя ўсяго, прапагандыст, як і сілавікі, таксама закрануў блізкіх Мікіты. Ён запатрабаваў, што сябры і знаёмыя блогера, цытата, павінны вырачыся гэтага чалавека публічна. На ўсякі выпадак патлумачым. Блогер зневажальна выказаўся пра Панамарэнку, бо савецкі чыноўнік быў русіфікатарам. У лісце да Сталіна о беларускам языке, літаратуры і пісацелях ураджэнец Кубані Панамарэнка выступіў супраць беларускай мовы і супраць беларускіх пісьменнікаў Янкі Купалы, Петруся Броўкі, Кандрата Крапівы і іншых. Азаронак паліць грошы. На фоне падзення беларускага рубля свае 5 капеек уставіў і адыёзны прапагандыст. Ацаніце палёт азаронкаўскай думкі. Каб паказаць, што ў Беларусі няма панікі, ён купіў у абменніку $1 і рытуальна спаліў купюру. Сегодня мы, насмехаясь над паникой, которую пытаются навести у нас в стране, насмехаясь над беглыми бреднями и, в принципе, в очередной раз посылая гегемона по его адресу, совершим небольшую акцию. Тут начался православный пост, я обещал постараться не ругаться, поэтому зажжем салют, вспомним великого Владимира Вольфовича Жириновского. Праўда, незразумела, чаму азаронак так дробна плавае. Каб паказаць сапраўдную моц беларускага рубля, прапагандысту варта было спаліць 1002 альбо хаця б $100.
Знайшлася закрытая статыстыка, якая пацвярджае, што санкцыі паспяхова дзейнічаюць. Гаворка пра лічбы па экспарце калійных угнаенняў, адну з самых прыбытковых сфер у Беларусі. Апошнім часам гэтыя лічбы засакрэцілі, але ж збіраць іх не перасталі, і цяпер журналісты нашай Нівы атрымалі гэтую статыстыку. Калі коратка, то з яе бачна, што падсанкцыйны беларускі калій цяпер прадаецца з драконаўскім дысконтам да актуальных рынкавых цэнаў. Другая галоўная выснова: з улікам дысконту і росту выдаткаў на транспарт кошт рэалізацыі ўжо блізкі да сабе кошту мінулых перыядаў. Прасцей кажучы, у выніку санкцый Беларусь калій перастаў быць той суперрэнтабельнай арганізацыяй, якой ён быў да 2021 года. Мы нават не можам з упэўненасцю сказаць, ці ён увогуле пасля пачатку вайны працуе з прыбыткам, ці ўжо нават у страту, бо выдаткі на лагістыку ў сабекошце павінны вырасці, пацягнуўшы ўверх і сам сабекошт. Праўда, у Беларусь калія заставалася магчымасць кампенсаваць рост выдаткаў на лагістыку скарачэннем адміністратыўных выдаткаў. Мяркуючы па ускосных даных, такіх як скарачэнне сярэдніх заробкаў у Салігорскім раёне, можна меркаваць, што гэтым шляхам аптымізацыі выдаткаў кіраўніцтва Беларусь калія і пайшло. У выніку склалася парадаксальная сітуацыя, бо беларускі менеджмент, сакратаркі і рабочыя, нават сям'я Александра Лукашэнкі сталі зарабляць менш, а вось расійскія пасярэднікі, спекулянты і спажыўцы на далёкіх рынках сталі зарабляць больш. І цяпер Лукашенко вельмі і вельмі зацікаўлены ў зняцці санкцый з Беларусь калія, бо гэта пытанне на 1,5–2 мільярды даляраў штогод. І вяртанне даходаў ад экспарту калію патэнцыйна застаецца галоўнай матывацыяй для Лукашэнкі, каб нармалізаваць адносіны з заходнімі суседзямі і захадам у цэлым. Але абставіны для такога палітычнага рашэння цяпер таксама залежаць ад Расіі, бо пакуль што яна працягвае уліваць грошы ў лукашэнкаўскую Беларусь. Але ж калі гэтае субсідаванне Лукашэнкі скараціцца, то выпадзенне калійных прыбыткаў стане несцерпным для нармальнага напаўнення дзяржаўнага бюджэту. І вось тады Лукашенко пойдзе ва-банк і будзе гатовы на любыя кампрамісы ў адносінах з захадам. Пакуль азаронак паліць даляры, з'явіліся афіцыйныя лічбы Белстата пра беднасць беларусаў. Згодна з імі за рысай беднасці жывуць 3,5% насельніцтва, а гэта прыкладна 320 тысяч чалавек. Больш за ўсё такіх людзей у Гомельскай вобласці, менш за ўсё чакана ў Мінску. Чалавекам за рысай беднасці ў Беларусі лічыцца той, чый сярэдні душавы даход быў ніжэйшы за бюджэт пражытачнага мінімуму. На пачатак года ён складаў 433 рублі, а з 1 лістапада яго павысілі да 437 рублёў і 80 копеек. Журналісты здабылі сакрэтны дакумент сілавікоў. Аналітычны даклад камітэта дзяржкантролю атрымаў партал «Зеркала» з дапамогай суполкі былых сілавікоў Белпол. Гэты дакумент быў складзены ў жніўні 23 года і падпісаны кіраўніком структуры Васілём Герасімавым. Сутнасць яго простая. КДК прааналізаваў даклад урада аб выкананні даручэнняў Александра Лукашэнкі па знешнім гандлі і прыйшоў да сумных высноваў. З усіх пунктаў чыноўнікі выканалі ўсяго 2. Астатнія ж паказчыкі не адпавядаюць запланаваным. Акрамя таго, документ паказвае, як і на каго працуе беларускі экспарт. Па стане на 23 год 64% ад усяго экспарту ішло ў Расію, каля 10% у Арабскія Эміраты, трошкі больш за 5% у Кітай, 2,3% у Казахстан і нарэшце 1,7% у Бразілію. Пры гэтым продаж некаторых беларускіх тавараў за мяжу моцна ўпаў. Напрыклад, угнаенняў на 35%, лесаматэрыялаў і сухога малака на 70%, экспарт так званых спецыфічных тавараў, куды ўваходзіць і прадукцыя ваеннага прызначэння ў першай палове 23 года, скараціўся на 82%. Экспарт IT-паслуг прасеў амаль на 68%. Паказальна, што пры гэтым чыноўнікі, якія яўна ведалі пра ўсе гэтыя праблемы, публічна іх не каментавалі. Замест гэтага народу агучваліся толькі пазітыўныя моманты. Можна знайсці словы тагачаснага намесніка міністра эканомікі Чабатара за верасень 23 года. Ён тады распавядаў, што Беларусі атрымалася цалкам пераарыентаваць экспартныя потокі на рынкі дружалюбных краін і што экспарт стабільна расце, але ж на самай справе ўсё было, мякка кажучы, зусім не так. Атручаная кава, дзікі пенсіянер і святар у шлёпанцах. Адразу дзве трагікамічныя гісторыі адбыліся ў Брэсце. У першым выпадку пажылы мужчына быў на святкаванні юбілея ў адной з кавярняў. Пасля ўжо трошкі пад мухай ён замовіў каву, але раптам пачаў канфлікт з 19-гадовай афіцыянткай. Пенсіянер пачаў крычаць, што яго кава атручаная, і патрабаваў, каб афіцыянтка сама зрабіла з яго кубка першы глыток. Калі дзяўчына адмовілася, мужчына ударыў лыжкай спачатку яе, а пасля і адміністратарку, якая прыбегла
на крыкі. У выніку буйнага пенсіянера вывела з кавярні яго жонка, але ж работнікі звярнуліся ў міліцыю і тым жа вечарам мужчыну затрымалі. Цяпер на яго завялі крыміналку за асабліва злоснае хуліганства, а гэта ад 3 до 10 гадоў калоніі. У другой гісторыі 50-гадовая жанчына проста на вуліцы сустрэла чалавека, апранутага ў расу святара з праваслаўным крыжам на грудзях. Па словах жанчыны, у яе быў складаны перыяд у жыцці, таму яна вырашыла пагаварыць з прадстаўніком царквы. Жанчына звярнулася да святара з асабістымі перажываннямі, на што той прапанаваў проста на месцы адпусціць ёй грахі за матэрыяльнае ахвяраванне. Праўда, у жанчыны не было з сабою грошай, таму яна аддала святару свае залатыя ўпрыгожванні коштам амаль у 5500 рублёў. Узамен мужчына аддаў ёй драўляныя чоткі і сышоў. Пазней жанчына зразумела, што яе падманулі. Яна згадала, што святар быў трошкі дзіўнаваты. Ён ніводнага разу не перахрысціўся, а абуты быў у пляжныя шлёпанцы. Пацярпелая пайшла ў міліцыю і таго святара хутка знайшлі. Аказалася, што гэта 19гадовы хлопец, які ніякага дачынення да царквы не мае, а частку ўпрыгожванняў ён нават паспеў прадаць. У выніку юнака судзілі за махлярства, але ў турму адпраўляць не сталі. Суд даў псеўдасвятару штраф у 100 базавых, а гэта 4000 рублёў. Беларускія цукеркі парвалі тык-ток, але, на жаль, не ў вельмі пазітыўным сэнсе. Дзяўчына паказала цукеркі грыльяж на арахісе, якія купіла ў краме Еўраопт. Па яе словах, амаль усе цукеркі былі з гасцямі, то бок з чарвякамі. Дзяўчына наракае, што нармальнымі аказаліся толькі 5 цукерак з усіх. Праўда, у краме, куды яна звярнулася з абурэннямі, спрачацца не сталі і без праблем вярнулі грошы за яе пакупку. У каментарах ужо жартуюць, што калі муж рыбак, то і нармальна, бо апарыш апошнім часам моцна падаражэў. Трагедыя адбылася пад Талачыном. Там кіроўца легкавіка заснуў за рулём і вылецеў на сустрэчную паласу. Яго машына трапіла пад грузавік. 44гадовая пасажырка і яе сын, якому быў 21 год, атрымалі цяжкія траўмы і загінулі на месцы. Беларускі вясковец прадае вось такога аўтамутанта. У аб'яве гаворыцца, што гэта самаробка з 6-й мадэлі «Жгулёў» і падвескі ад «Мерседеса». Гаспадар просіць за гэта $200 альбо 700 рублёў, але гатовы скінуць цану аж да $120. Мужчына шчыра прызнаецца, што яму шкада здаваць сваё дзецішча на металалом. Маўляў, хай бы гэтае дзіўнае аўто яшчэ трошкі паездзіла. Што такое электронная бульба? Незвычайны дэвайс паказаў беларускі вытворца чыпсаў Анега. Аказалася, што падчас збору і сарціроўкі бульбы на канвееры падкладаюць спецыяльны дэвайс. Гэты прыбор памерам са сярэднюю бульбіну, але яркай размалёўкі, які на пачатковых этапах вытворчасці адсочвае якасць звычайнага карняплода. Прасцей кажучы, электронная бульба вызначае, ці не моцная сапраўдная бульба б'ецца аб тэхніку, ці не пашкоджваецца яна ад удараў і ці не застаюцца на ёй сінякі. І калі так, то яна паказвае небяспечныя месцы, каб спецыялісты іх ліквідавалі і наладзілі абсталяванне. Нумар люкс у сапраўдным замку. Блогеры з канала Беларусь 360 паказалі, як пераночылі ў мірскім замку. Там яны знялі двухузроўневы люкс з сістэмай «Разумны дом» і гіганцкімі вокнамі. Адна ноч абышлася падарожнікам у 445 рублёў, прычым сняданак у кошт не ўваходзіў. У выніку каментатары падзяліліся на два лагеры. Першыя захапляюцца прыгажосцю нумара і замка, а другія абураюцца коштам. Маўляў, такая цана недасяжная для простага беларуса. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісвайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.